Доброго ранку, сябри! Усім салют! Ради вітати вас у нашому добраранку! А у яким настрої ви прочнулися? Сподіваюся, у самим чудовним! Ха, ми так само! І ми хочемо передати вам, наші поважані глядачі, що ми вас вельми любимо і хочемо усіх-усіх обняти! І давайте скажемо тим, хто зараз побач з вами, як ви їх любите! І обдиміть їх! Наша компанія «Добраранка» вельми дружна! І нам вельми приємно, що у вас дружні сім'ї і школьні класи! Цікаво, а хто у живельному світі може носити звання самої дружної сім'ї? Пропоную скласти невеликий хіт-парад. І так, самі дружні сім'ї серед живел по версії знакомитих експертів Максима, Касі і Лесіка. Третє місце нашого хіт-параду відкриває сімейство Ліс. Ліси вельми добрі батьки. Яны старанно клопочутся про своих дзяцей. І самі проводяць для малых лісянят уроки палявання і бяспекі. Вам цікава даведацца, як гэта адбываецца? Нараджаюцца лісяняты маленькімі і сляпымі, як звычайныя шчанюкі. Але ўжо праз 10 дзён яны пачынаюць свае першыя урокі. Спачатку разам з матуляй лісой яны выходзяць з норкі і вучацца сачыць за здабычай. Колер іх шубкі дазваляе быць непрыкметным сярод галінак і травы. На першых занятках лісяняты больш назіраюць і паўтараюць усё, што робіць іх мама. Але праз некалькі тыдняў малыя смела адпраўляюцца на самастойнае паляванне. Яны лічаць, што ідуць адны, але дарослыя лісы заўсёды побач і гатовыя прыбегчы на дапамогу. Адным словам, дапамагаюць адзін аднаму. Таму лісы і знаходзяцца на трэцім месцы нашага хіт-парада. А хто у нас знаходзіцца вышэй, на другім месцы? На другім месцы дружнага хіт-парада размясціліся лебедзі. Ой, адна з маіх любімых птушак. Мне так падабаецца любавацца імі. Немагчыма не спыніцца, калі побач плывуць лебедзі. Яны быццам з казкі. І ўсім вядома, што лебедзяткі зусім не падобныя на сваіх бацькоў. Яны маленькія і шэранькія. А вось калі падрастаюць, ператвараюцца ў каралеўскую птушку. Прапаную ўсім пачытаць казку «Брыдкае качаня» Ганса Хрысціяна Андэрсена. Лебедзі вельмі ахоўваюць сваю сям'ю і клапоцяцца пра сваіх дзетак. Да 2 гадоў лебедзяняты знаходзяцца побач са сваімі бацькамі і пад іх крылом. Назіраць за сям'ёй лебедзей можна бясконца. Асабліва, калі яны з маленькімі птушанятамі. Мама лебедзь любіць гуляць са сваімі дзеткамі. Яна дазваляе ім узлезці на сваю спіну і так катацца па вадаёме. Ажадайце даведацца, каго мы размясцілі на першым месцы нашага хіт-парада. І гэта сям'я баброў. З самага ранняга ўзросту маленькія бабры дапамагаюць сваім бацькам будаваць хаткі. Як вы лічыце, за які час бабёр можа падгрызці ствол і зваліць дрэва? Уявіце сабе, што асіну ці вярбу ён можа падтачыць зубамі і зваліць усяго за 5-10 хвілін, а тоўстую сасну зможа адолець за ноч. І ўсяму гэтаму вельмі хутка вучацца дзеткі баброў. Яны ўсё робяць разам, дружна, таму іх будаўніцтва ідзе хутка. А ў перапынках бабраняты разам з бацькамі вучацца плаваць і ныраць. Прапануе і нам зрабіць невялікі перапынак і разам паглядзець мультфільм. Хлопчыкі, хачу вас папярэдзіць. Я магу знікнуць на некаторы час. Як знікнуць? Вельмі проста. Раз і знікла. Але вы не хвалюйцеся. Праз некаторы час я зноў з'яўлюся. А чаго гэта ты вырашыла знікаць? Прычым без нас? Што ў цябе за сакрэты? Мне вельмі трэба. Хутка ў Бразіліі пачнецца такое. Што пачнецца? Кажы ўжо, не марнуй час. 2 разы на год паміж лютым і сакавіком у Бразіліі ў вусці ракі Амазонка адбываецца незвычайная з'ява. Салёная і больш цяжкая вада Атлантычнага акіяна сустракаецца з цячэннем ракі, гучна пракатваецца па ім, ад чаго атрымліваюцца высокія сустрэчныя хвалі. Наколькі высокія? Яны могуць дасягаць вышыні ў 6 метраў. А як называецца гэтая з'ява?
пора рока. Сама назва буркоча быцам великие хвалі. Должыцца пора рока усяго паўгадзіны. Хваля рухаецца з хуткасцю ў 25 кілометраў за гадзіну ўверх па цячэнні і пры гэтым паспявае размыць берагі. Цікава, а мясцовыя жыхары могуць падрыхтавацца да такой хвалі? Набліжэнне вады чуецца за некалькі кіламетраў. Таму многія паспяваюць ад'ехаць далі ад сваіх дамоў. Але самыя адважныя сюрфінгісты, наадварот, едуць туды, каб паспрабаваць свае сілы на дзікай хвалі. Гэта ж небяспечна. Менавіта так. Аднак многія рызыкуюць, каб установіць новы рэкорд. Касі, і табе не страшна? Гэта ж самая доўгая хваля ў свеце. Няўжо ты хочаш паспрабаваць свае сілы на сёрфе падчас парарока? Страшна, але так цікава. У такіх выпадках спачатку лепш паглядзець на гэту з'яву з дапамогай відэатрансляцыі. Тым больш мы можам быць побач. А з сябрамі нічога не страшна. А можа так і зрабіць, і нікуды знікаць не прыйдзецца. І разам мы можам пачытаць пра іншыя сакрэты ракі Амазонкі. А я ведаю, што ў лясах Амазонкі жыве самая вялікая колькасць насякомых. А яшчэ кожны год вучоны адкрываюць там новы від жывёл. І самая вялікая колькасць лекаў створана менавіта з раслін, якія растуць на берагах гэтай ракі. І праз Амазонку не пабудавана ні аднаго моста. Незвычайна і вельмі цікава. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. Як вы лічыце, якая дзіцячая кніжка з'явілася першай? Лічу, што гэта была кніжка казак. Ці вершаў для дзяцей? Аказваецца, доўгі час кніжак спецыяльна для дзяцей ніхто не ствараў. У канцы 15-го стагоддзя, у 1491 годзе, з'явілася першая рукапісная кніжка для дзяцей, якой пераклаў на рускую мову з лацінскай дыпламат Дмітрый Герасімаў. І як называлася кніжка? «Донатус». Гэта была кніжка ў выглядзе пытанняў і адказаў пра тое, што можа быць карысна дзецям. Цікава, ці былі ў той кніжцы малюнкі? Былі, але сама кніжка была напісана даволі складана. Не ўсім было проста яе зразумець. А калі з'явіліся друкаваныя дзіцячыя кніжкі? У першай палове 16-го стагоддзя з'явіліся такія творы, якія вельмі аддалена, але нагадвалі дзіцячую літаратуру. Цікава, як яны называліся? Напрыклад, сказанне аб сямі вольных мудрасцях. І што за мудрасці былі ў кніжцы? Гэта былі сем навук, якія на той час вывучалі ў школах. Яны быццам расказвалі дзецям самі пра сябе. І кожная навука ўсхваляла сябе і заклікала палюбіць менавіта яе. Цікава было б пачытаць такую кніжку. Добра, што зараз можна пачытаць абсалютна любую кніжку. А калі штосьці не знойдзеш дома на паліцы, адпраўляйся ў дзіцячую бібліятэку. Ды электронныя варыянты кніжак ёсць, так што выбірай на любы густ. Мы раім усім гледачам сёння абмяняцца кніжкамі са сваімі сябрамі. Няхай яны пачытаюць тую кніжку, што спадабалася вам, а вы тую, што зацікавіла вашых сяброў. А потым можна зноў памяняцца. І давайце больш чытаць. Гэта ж так цікава і карысна. А я люблю пачытаць кніжку, а потым глядзець фільм, зняты па яе матывах. І мне гэта вельмі падабаецца. А я люблю і чытаць, і глядзець фільмы. А чаму б нам зараз не паглядзець яшчэ адну мультыплікацыйную казку? А зараз час развітвацца і адпраўляцца на заняткі. Цудоўнага ўсім дня і новых адкрыццяў. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!